Ну что, вы мне не покидаете выборы, господарства. Я буду вымушены кормить вас коржом. Нават без молока. И без смазки. Не подобается, мы потерпим. Ну ясно. Я так и думал. Я так и думал. Давайте. Давайте. Сегодня, походу, зноў дойдем до нулевой чарги. Топовый стрим. Топовый контент. Потому что у нас другая чарга. Вот этот видос про коржа. Першая только один. Я, дарэчы, не памятаю, ці я захаваў там тайм-коды. Спадзяюся, не прыйдзецца глядзець ад самага пачатку. Ну вось. Такі лёс. Глядзім коржа. У Варшаве толькі размаўляюць, што пра Макса Каржа. Беларускі хлопец з Лунінца сабраў тут паўнюткі стадыён нарадовы, пляцоўку на 70 000 чалавек. Палякі пачалі імкліва гугліць, хто гэта такі. Беларусы спрачацца, ці наўмысна Корж зрабіў польскі канцэрт 9 жніўня. А яго фанаты проста разнеслі стадыён ушчэнт. Як так атрымаў? Там быў гачы мікс на коржа. Адразу бачна людзей, якія не былі спачатку стрыму. Не, ніхуя не было. Не было ніякага гача міксу. Табе здалося. У чым феномен Макса і чаму яго так любяць? Сёння я раскажу вам пра тое, чаму Корж круты. Кушайце, кушайце. І чаму стаў не абляпайцеся. Прыкладам для цэлага. Дарэчы, відос з каналу Міністэрства сепультуры называецца «Макс Корж разнёс Варшаву. Сусветны феномен. Вось за што яго так любяць». Вось бачыце? Вы павінны зразумець таксама, што вы мае любімыя падпісчыкі. Я вас люблю так же само, як Коржа. Як Коржа, я вас просто кахаю, нават аважаю вас усіх, мае гаспадарства, мае маргінезікі. Пакалення. Гэта хіба першы ў гісторыі беларускай музыкі прыклад, калі артыст збірае на сольны канцэрт такую колькасць гледачоў. Але далёка не першы ў кар'еры Макса Коржа. Былі стадыёны ў Киеве. Мы знали, конечно, что в Украине много наших людей, поэтому мы сделали концерт в четверг, чтобы все уместились. Бачите, наших людей в Украине много. Наших. Тому потеснитесь, какелы. Усмирите свой ресентимент и зайздрость у бок Максима Корженко и просто примите як факт, что Украина это не имя Ленина, а имя Макса Коржа, потому что, блять, украинских фанатов Коржа их больше за белорусских. И як вы написали, на що вы стадион Польши зламали, блять, там украинцы были, якія яшчэ сцягі УПА принесли нахуй на концерт Коржа у Польшчы. Просто нахуй звыш розумы. Тухачевский не змог, а Корж змог. Да хуя кто змог. Тут же, блядь, Моргенштерн, здаецца, был. И кто тут только не выступал. Это норма. Стикфингер Коржу. Так. Глядим. Мінску. Праздник. Рызит. Таллине. Ды шмат дзе былі. І заўсёды квіткі на гэтыя канцэрты разлятаюцца так імкліва, што адшукаць іх нават за месяц да канцэрту практычна нерэальна. Квіткі на нарадовы распрадаліся за тыдзень. І гэта, канешне, дужа здзівіла палякаў.
Яны пачалі гугліць, хто такі Макс Корж, слухаць яго песні. А адзін хлопец нават вырашыў зняць дакументалку пра беларускага музыканта. Так ён яму спадабаўся. А ёсць правіла 34 з Каржом? Мне для сябра трэба. Для сябра паляка. Мои польские коллеги, несмотря на то, что мы с вами соседи, не patrząc na to, że jesteśmy sąsiedni, мы совершенно не знаем друг о друге ничего. Ну, сцягі ўсё ж таки пранеслі. Вось там один БЧБ сцяг, расійскі сцяг, яшчэ один БЧБ, украінскі, а вось БССРаўскія нават прынеслі. Хаця на ўваходзе сцягі, наколькі я ведаю, забіралі. Ну, калі гэта відэа з апошняга стрыму, з апошняга канцэрту Карсіму Моржа. Гэта не дзіўна, бо цяпер імя Макс Корж стаіць для палякаў у адным шэрагу з AC/DC, Металлікай, Iron Maiden, ну і хто там яшчэ выступаў на нарадовым. Бо сабраць такую вялізную пляцоўку – это сапраўдны подзвіг, але лунінецкі хлопец быў да гэтага гатовы. Калі ведаць маштабы яго папулярнасці, то нічога дзіўнага ў такім поспеху няма. Вокруг лес. И один здоровенный костер. Яшчэ адзін шэраговы стадыён у спісе іншых стадыёнаў. Я вам абавязкова раскажу, як так атрымалася і чаму ў гэтым шалёным поспеху Макса Каржа няма нічога дзіўнага. Упэўнены, вы са мной пагадзіцеся, ну а калі не, сустрэнемся ў каментарах. Але спачатку раскажу вам пра сапраўдныя маштабы гэтага канцэрту. Колькі каштуе прадакшн такога стадыённага канцэрту, нават страшна ўявіць. Ведаеце, я недавно зайшоў на канал Лі Мэдысона, даўненька не глядзеў хайлайты, я паглядзеў новенькі нейкі. І ён там зрабіў рэкляму АІ цалкам. То бок раней ён проста з дапамогай АІ рабіў так, каб ягоныя вочы глядзелі ў камеру, а ён пры гэтым чытаў з лістку тэкст рэклямы. Цяпер ён цалкам перайшоў на штучную рэкляму, то бок ён залівае промпт у чат ГПТ, ён яму робіць рэкляму з ягоным штучным голасам, то бок ён нават нічога не прамаўляе сам. Там чыста АІ Мэдысон, АІ голас і рэкляма. І я хачу ў гэты момант зараз зрабіць стрым АІ, то бок каб замест мяне сядзеў проста аішны маргінез і каментаваў відос. Як вам такая ідэя? Хаця б можна прыкладна зразумець. Для гэтага нам трэба перанесціся ў светлы і мірны жнівень 2019 года. Менавіта тады Корж даў свой першы стадыённы канцэрт у Мінску. Ведаеце зараз, што зробім, пачакайце. Зараз зраблю твары, як быццам мне вельмі цікава, што там адбываецца. Так. Секундочку. Зараз я вебку выключу на секунду, просто каб, ну, мне трэба высмаркацца там, выпіць вадзічкі, все такое. Вось, выбачаюся за адсутнасць. Блять. Працягваем глядзець відэа. Дынама трышчаў з усіх бакоў, столькі там было людзей, а арганізатары давалі справаздачу па тэхнічных дэталях таго канцэрту. Ну вось уявіце. З пункту гледжання гуку і святла гэта адзін з самых вялікіх бюджэтаў па прадакшане. Фестывалі, напрыклад, столькі не трацяць. У прадакшн укладзена 200-250 тысяч даляраў. Гэта даволі сур'ёзная сума. Калі б гэта былі Металліка ці Рамштайн, выдаткі былі б больш, але ўвогуле качаць павінна ўсюды. Ну як вам маштабы? А цяпер троху тэхнічных дэталяў. Матажом сцэны займалася каля 200 чалавек.
Яе вышыня была каля 14 метраў, 450 квадратных метраў светладыёдных экранаў, каля 500 светлавых прыбораў, амаль 200 колонак. Магутна, правда? Але гэта быў 2019 год і стадыён «Дынама». З таго часу маштабы выступаў Каржа і ўзровень падрыхтоўкі яго каманды сталі яшчэ большымі. Таму і прадакшн на Нарадовым магутнейшы. Наколькі? Ну вось вам прыклад. На наступны дзень на тым жа стадыёне выступае амерыканскі рэпер з мінулага 50 Cent. Па чутках, яго так уразілі тэхнічныя характарыстыкі сцэны Каржа, што ён пагадзіўся выступіць на ёй сам. То бок узровень сусветны, без перабольшвання. Але на канцэрце 50 перад стадыёнам наўрад ці вырасце намётавы лагер з фанатаў. А вось на Каржы ён быў. Акурат перад самым Нарадовым малыя, якія прыехалі на артыста з іншых гарадоў, жылі наўпрост у намётах у хвіліне ад уваходу на стадыён. Для тех, кто едет на Каржа в Варшаву, с 8 по 10 августа прямо возле стадиона будет палаточный лагерь. Бастуры і арганізаваныя выезды на канцэрт Каржа былі з розных гарадоў і краін. Малыя перакопвалі інтэрнэт у пошуку выпадковых квіткоў. Шок! Разнесем Варшаву? Разнесем Варшаву. Конечно. Рыжий, давай заканчивай. У нас уже все готово. Время, место, музыка. Я уверен, будет даже лучше, чем в Праге. Лучше, чем в Праге? Забудь. Сейчас даже команда не та. Никто не соберется, как тогда. Не соберется? Смотри. Дзесяць год таму мы размаўлялі з Максам. Тады ён толькі сабраў Мінск-арэну. Цяпер можна разважаць пра маштабы ягоных амбіцый. Вось вам цытатка. Эд Ширан нядаўна 3 дні запар збіраў стадыён Уэмблі. Усяго каля 270 000 чалавек. У Мінску можна 3 дні запар збіраць Мінск-арэну? Я не ведаю, што павінна здарыцца, каб я 3 дні запар яе збіраў. Мне і аднаго надоўга хапіла. Дык што здарылася? Адкуль такі шалёны поспех у артыста, за якім не стаяць вялікія лэйблы і багатыя прадусары? Фактычна, Корж прайшоў шлях ад маленькіх клубаў да стадыёнаў усяго за 7 гадоў сольнай кар'еры. Гэта мала нават па мерках сусветных зорак. Што ўжо казаць пра беларускага незалежнага артыста. Ну дык вось. Зараз я вам раскажу, як гэта атрымалася. Стаўце лайк пад відэа, падтрымлівайце канал праз сервіс Buy Me Coffee, і гэта дапаможа мне здымаць новыя відэа. А я пакуль покажу вам теплое и утульное архивное видео. И завтекну туда, где бит подбивает на движ. Музыка в центре с баром шумит, в голову залетает мотив. Его уже не остановить, движ забирает магнит. Этот мало мне напоминает мой Минск. Он без бабок идет на дверь, стопудовый оптимист. Гэта Макс Корж з акустычнай гітарай у руках. Ён неспадзявана завітаў на флэт да сваіх фанатаў і спявае для іх песні. Вось так, у звычайнай хатняй атмасферы, без мікрафонаў, аховы ці нейкага яшчэ звыш пафасу. І ў гэтым вялікая моц у нямецкага хлопца. Ён умее будаваць адносіны са сваімі людзьмі. Менавіта з людзьмі, а не з аўдыторыяй. І зараз я вам патлумачу, што маю на ўвазе. Яшчэ ва ўніверсітэце Корж узяў на сябе ролю лідара студэнцкай движухі. Адказна, але без піянерскага імпэту. І гэты досвед дапамог яму навучыцца разумець людзей і тое, што ім сапраўды патрэбна. Шчырасць і давер. Менавіта так ён будаваў адносіны з людзьмі, якія слухалі яго песні. Спяваў для іх і пра іх. І гэта спрацавала. Калі Корж пайшоў у войска, песня «Неба поможет нам» стала звыш папулярнай, а Макс вярнуўся домой зоркай. Небо поможет нам, небо поможет искать. Але не стаў запаковваць сябе ў нейкі прывабны маркетынгавы канцэпт, а проста застаўся сабой. Мне прасцей было б прыдумаць нешта больш гучнае, але нават прозвішча з'яўляецца першым фільтрам, які адсякае тых, хто вядзецца на гучную карцінку і пакідае пазітыўных і шчырых, тых, хто ўмее глядзець на рэчы з розных бакоў. Менавіта яны і атрымліваюць увесь торт на нашых шалёных тусах. Мне не патрэбныя снобы, якія стаяць на канцэрце з тварамі сухафрукта.
толькі вольныя людзі. Шмат хто з музыкантаў, якія робяць такія заявы, значна звужаюць кола сваіх фанатаў. Дастаткова спецыфічны падыход. Але ў 2015 годзе Корж цудоўна ведаў, пра што казаў. Справа ў тым, што людзі сапраўды не ведалі, як сябе паводзіць на канцэртах. Стаяць і слухаць, танчыць, ці проста махаць рукамі з запальнічкай у руках. Іх трэба было вучыць. І Корж літаральна гэтым і займаўся. Як? Ну вось вам гісторыя для разумення. У 2014 ён стварыў чат, куды дадаў 100 самых актыўных рабят з каментамі. Дыялог называўся «Дапамога на канцэрце». Макс скінуў ролікі, растлумачыў, што і як будзе адбывацца. Ведаючы гэта, мы маглі ўсё арганізаваць разам з залей, таму што наогул, калі пачынаеш рабіць кола і раштурхваць людзей, то яны спачатку ўпіраюцца і пхаюцца ў адказ. Таму спачатку мы не маглі зрабіць слэм. Атрымліваліся толькі маленькія гурткі чалавек на 20. А зараз ужо нікому тлумачыць не трэба. Вось так пра гэту гісторыю распавядае адзін з фанатаў Каржа, які актыўна ўдзельнічаў ва ўсіх тусоўках. Пачыналася ўсё з так званых флетаў, канцэртаў, стылізаваных пад тусоўку ў катэджы. Атмасфера была адпаведная. Корж і яго хлопцы на сцэне паводзілі сябе так, нібыта гэта не палац спорту, а хата ў калодзішчах. Ну і вынік быў адпаведны. Бязлітасны слэм, шчаслівыя малыя і тысячы новых фанатаў Макса. Фактычна ён прынёс у поп-музыку энергію маладосці, без пыхі і патасу. І апынулася, што менавіта гэтага чакалі дзесяткі тысяч падлеткаў ва ўсёй усходняй Еўропе. Чаму? Таму што з імі ніхто і ніколі не размаўляў на роўні. Макс Корж рулит, мать вашу! Раскажу вам гісторыю. Калі я працаваў журналістам у Мінску, то менш за ўсё мне падабалася рабіць журналістыку пра Беларусь з мінскага офісу. Гэта ўвогуле вялікая памылка шматлікіх сівавалосых мэтраў і філосафаў са стажам. Размаўляць пра Беларусь так, нібыта яна адбываецца выключна ў мінскіх кавярнях і клубах. Не, яна зусім у іншых месцах. Тая самая рэальная Беларусь. Таму я часта прыязджаў на дыскатэкі ў маленькія беларускія гарады і размаўляў там з падлеткамі. Вось ад каго не пачуеш крывадушша і завучаных лозунгаў. І ўсе мне казалі адно і тое ж. Нам няма чаго рабіць. Пратакольныя мерапрыемствы, прафілактычныя заняткі, прафесійная арыентацыя, праца з моладдзю. Толькі ад гэтых фармулёвак ужо хочацца пайсці ў бліжэйшую краму, узяць там цыцку піва і пачак цыгарэт і скіраваць усю сваю маладую энергію ў які заўгодна бок. І Корж усё гэта цудоўна бачыў і разумеў. На жаль, я не рос каля мора ці гор. І ў мяне не было магчымасці катацца на сноўбордзе ці сёрфе, піць, ісці на дыскатэку і назіраць за жывёльным светам, а часам і ўдзельнічаць. Вось усё, чым Мікро быў выключана. Я кажу, выбачаюся, вебка нешта залагала. Я не ведаю, з чым гэта звязана, канешне. Паспрабуйце ўвайсці ў маё палажэнне. Але я ўсё глядзеў, я ўсё это... Не трэба там думаць, што я хадзіў пассаць, гарбаты сабе зрабіць. Не, я ўсё глядзеў. Я не ведаю, мабыць, это і не пагоршыла сітуацыю, я гляджу. Не тое, каб шмат людзей ліванула. Можна так і стрымы весці, в прынцыпе. Чаму б і не? Мы займаліся. Таму Корж пачаў размаўляць з гэтымі рабятамі на зразумелай ім мове і стаў для іх старэйшым братам і безумоўным аўтарытэтам. Праз песні, але не толькі. У рэпертуары Каржа з'явілася вельмі важная кампазіцыя – слова пацана. Слова пацанам. Яна можа вам не спадабацца сваёй афарбоўкай ці стылістыкай. Але ў гэтай песні шмат ідэалогіі стасункаў Макса са сваімі людзьмі. З усёй пацанскай дзвіжухі гэта самая галоўная фраза – слова пацана. Часам гэтага паняцця ўжо не хапае, калі працуеш з людзьмі. Раней было прасцей. Узяў з чалавека слова, усе... Дарэчы, вы ж там пісалі, хутчэй за ўсё нешта. Вось хто, так, спачатку, коли концерт Чечеріної
вы будете здзіўленыя, але я нават не ведаю, хто такая Чечерина. Вось хто аб'яднае балта-чарнаморскі звяз. Так, чаму б і не? Максим Корж будзе новым прэзідэнтам Беларусі. Выдатная ідэя ЗАІ. Гэта твой брат, дзе Маргінес? Это я быў, вы што? Не пазналі? Эх вы, у Маргінеса інсульт. Ёсць такое. Здараецца часамі. Але само праходзіць, ведаеце. Само праходзіць проста і ўсё. А зараз это просто вебка залагала, разумееце? Вебка залагала. Я не заўважыў просто адразу. Твой твар пасуе пад кожную эмоцыю. Дзякуй, дзякуй. Надзвычай маўклівы сёння ён нешта. То я просто, ведаеце, я не шару ў каржы, таму я не каментаваў. Гэта абсалютна не звязана з тым, што я хадзіў з саці рабіць сабе гарбату. Не трэба пра мяне так хуёва думаць, усё ж такі сёння добры стрым. Давайте я так і назову яго. Давайте я яго так і назову зараз. Бля. Вось. Вось. Так. Бля, да ж... Молчать. Подав голос. Тульпа яшчэ называецца. А, то нічога мы амаль не заўважылі. Ну, я кажу, трэба так рабіць стрымы, у прынцыпе. Я думаю, ну, гледачоў 15 можа сядзець. І без праблем абсалютна. Ніхто нічога не заўважыць, ніякай падмены. Я магу сапраўды нагенерыць проста на аснове сваіх стрымоў і хайлайтаў голас у аішцы якой-небудзь і ўсё. І піліць бабосы. Усё як заўсёды. Так, філософія Коржа, я хусей. Ціха, блядь. Маўчаць каклы. Гэта беларускі дух. Тут духом пахне. І Маргінес непатрэбныя. Тупа ставіш гэтую выяву і ўсё. На палову відосаў такой рэакцыі хапае, ну, цыка мінусы, так бы мовіць. Не бачу ніякіх, ніводнага мінусу. А зараз людзі сталі занадта аднаасобныя. Няма адзінства, нішто іх не стрымлівае. Скідаюць адказнасць адзін на аднаго, сябры губляюць адзін аднаго па дурасці. Так што асабіста я вярнуў у сваёй камандзе гэтую фразу. Адразу ўсё памянялася. А песня проста аб-сяброўску. Калі вы думаеце, што гэта нешта патаснае і смешнае, то не. Слова пацана для Каржа сапраўды ідэалогія, і ён яе трымаецца нават у самых неверагодных сітуацыях. Не верыце? Ну тады вось вам канкрэтныя прыклады. Аднойчы фанаты Каржа у Кіеве вырашылі зрабіць флэт. На такіх тусоўках заўсёды горача. Б'ецца посуд, тэлевізары, малыя разносяць хату прафесійна. Так адбылося і ў той дзень. Катэдж, які здымалі арганізатары, было складана пазнаць. І гаспадыня выставіла рахунак. $3400. Пачалі шукаць грошы. Нехта скінуўся, але большасць праігнаравала. У выніку пайшлі збіраць грошы па фанацкіх чатах і знайшлі прыкладна палову ад блядь, я забыл, что вы... Что вы відос не бачыце, калі я пачынаю чэкаць іншыя соцсеткі. Добра, што я нічога лішняга зараз не вывеў, а то было б няёмка. Мы нашкраблі каля 50 000 гривен і афігелі з таго, што Макс скінуў астатнюю частку сумы. Вось, бачыце какелы ў чаце? Ён ваш. Ён ваш. Ну, блядь, ну ён же ваш, блядь. Ну гэта Макс Корженко, сука, блядь. Философия, хвилязопа масок Максима Корженко, блядь, ён ваш, это украинский спевак. Мы ж ведаем, что все российские спеваки, яны з Украины.
Типу, у чым праблема-то, блядь? Гэты таксама. Пісаў потым: «Малыя, не дурэйце, больш грошай не кіну». Ці вось яшчэ адна гісторыя. У 2017 годзе ў Ростове фанатаў Каржа забралі ў мянтоўку за фаеры і страбаскопы. Корж сам прыехаў вызваляць рабят. Это наш братан. Человек 10 в каталажке, ты знаешь? Это. Слов там у них проблемы какие-то собрали ребята. Але самая неверагодная гісторыя, якая зараз ходзіць на ўзроўні чутак, але цалкам можа быць праўдай, здарылася зусім нядаўна. У жніўні 2024 Та на хуторі живе воно біля мене. Я так і подумав. года Корж анансаваў стадыённы канцэрт у Алматы. Я адразу по твоих паведамленнях у чаце зразумеў, што ты жывеш і спіш у адным ложку з Каржом. Ён мусіў адбыцца ўжо праз месяц, у канцы верасня. Нават квіткі пачалі Все, ладно, добры стрым. З гэтага моманту добры стрым, усё. прадаваць, і некалькі соцень чалавек паспелі іх набыць. Але ў выніку канцэрт адмянілі па тэхнічных прычынах. Нібыта сцэна перашкодзіла правядзенню фінала Кубку Казахстана па футболе. У тэлеграм-канале Каржа вырасла больш за 1500 каментароў ад незадаволеных малых. А Макс у адказ запісаў галасавуху. Так, малые, по поводу сегодняшней ситуации. Не буду я никого тут обвинять, грузить вас мелочами. Всю вину беру на себя. Это моя тема. И за то, что мне происходит, в ответе только я. Не ссыте, сделаем все ровно. И по концовке все будут довольны. Как это сделать, это уже мои проблемы. Па чутках, малым, якія паспелі набыць не На секунду у мяне будильник спрацаваў. Да не важно, ну вось вы просто окунайтесь в мою атмосферу, что я не могу для сябе дзень организовать, калі я 10 будильников не поставлю. Вось. Кавалак майго лору, як гэта зараз прынята рабіць у твітары. толькі квіткі на канцэрт, але і дарагія авіапералёты ў Казахстан кампенсавалі лагістычныя выдаткі. Ой, выбачаюся. Я думаў, зараз будзе інтэграцыя. Слова пацана, як яно ёсць. І такія рэчы толькі ўзмацняюць аўтарытэт Макса і робяць яго абсалютна культавым персанажам. А вакол такіх людзей заўсёды вырастае магутная дзвіжуха. Слова пацанам. Яна вырасла. Сёння дзвіж, так называюць фанацкія аб'яднанні Макса Каржа, ёсць амаль у кожным вялікім горадзе. Калі не верыце, то вось вам толькі некалькі прыкладаў. Мінск, Варшава, Кастанай, Бішкек. Гэты Дык вось хто наводчыкамі працуе для русні. Паглядзіце на гэтую хуйню. Она выросла. Гэта ж рух. Дзвіж, так называюць Это рух. фанацкія аб'яднанні Макса Каржа, ёсць амаль у кожным вялікім горадзе. Калі не верыце, то вось вам толькі некалькі Это ж тупо рэструкты, блядь, міжнародныя. прыкладаў. Мінск, Варшава, Просто охуеть. Кастанай, Бішкек. А Киев? Гэты спіс можна працягваць бясконца і знаходзіць Калі ў Киеве ёсць движ, то у мяне для вас благія навіны. у самых нечаканых І нават улётка не патрэбная. месцах. Прычым гэта не нейкая фармальная арганізацыя, якая збіраецца ў пакоі з плакатамі куміра і п'е гарбатку пад яго трэкі. Вось зусім нядаўна мінскі дзвіж паехаў у лагер. Тусавацца і адрывацца так, нібыта трапілі на стадыённы канцэрт Каржа. А вось вам сплаў па рацэ, яго таксама арганізавалі рабяты з дзвіжу. Ці дзвіж туса. Клуб на 3000 чалавек, куды збіраюцца фанаты Каржа і адрываюцца на магутнай вечарыне. Усё пачалося ў 2017 годзе. Маштабы канцэртаў Макса тады ўжо былі... Паходу, я разумею, чаму рух спыніў сваю дзейнасць. Яны просто паглядзелі на движ і такі, блядь, нам ніколі не дасягнуць гэтага ўзроўню папулярнасці і крынжу. Ужо планаваліся стадыёны. Але саміх канцэртаў стала значна менш за кошт маштабаў. Таму фанаты вырашылі зрабіць пасля фестываля з удзелам Макса афтэр-паці ў Піцеры. І запрасілі туды дыджэя Каржа Селебрыума. У выніку на тусоўку прыйшло 150 чалавек, а чат-дзвіж застаўся і пачаў расці. З'явіліся рэгіянальныя дзвіжы, у кожным быў свой лідар, і вось так гэта пераўтварылася ў самы магутны фанацкі феномен ва ўсёй усходняй Еўропе. Я ўпершыню пра гэтую хуйню чую, я ў шоку проста. Я нават больш скажу. Упэўнены, што гэта сусветны феномен. Ніколі незалежны артыст не Міжнародны рух движ. Блять, это гучыць просто страшно нахуй. Мы живем у антиутопии. Літаралі 1984 нахуй. Пиздец. Цаны на лейблы не меў настолькі магутную і самаадданую фанацкую базу. Мы
Блять, походу жарты про Балто-Чорноморский звяз не былі жартамі, тыпу, я ўжо нашмат сур'ёзней гляджу на всю сітуацыю з Каржом. Макс гэта разумее. Я нават пабаяўся б крытыкаваць неяк. Я ўжо хачу выбачыцца, ведаеце, за тое, што я паставіў сваю нерухомую фотку, пакуль мы яго глядзелі. Я лічу, што гэта не падабае, ну, такому артысту, як... Ну, то бок, не падабае мне так ставіцца да артыста тыпу Максіма Каржа. Сапраўды няёмка атрымалася. Я хочу выбачыцца перад усім усёй фанацкай супольнасцю Максіма Каржэнкі за тое, што я сваёй нерухомасцю абразіў веліч дадзенага кампазітара. Прабачце мяне вось проста ад усяго сэрца. Тут ад усяго сэрца хочу выбачыцца перад вами, перад каржунамі, перад усімі чальцамі движу хочу прынесці свае шчырае выбачэнне. Атрымаючы сябе за левую сціцьку, я сапраўды адчуў той самы боль у вашых анусах, калі я незнарок мог так крыху пакрыўдзіць вашага Езуса Каржэнку. Просто калі вы мяне знойдзеце, я не сумняваюся ў вашых здольнасцях, ўсё ж такі ячэйка вашага руху існуе ў кожным месцы Еўропы, але калі вы мяне знойдзеце, я прашу толькі аб адным: можаце мяне абассаць, абасраць, але не бейце. Але калі будзеце біць, то не па яйках і не па твары, калі ласка. Просто можаце засунуць мяне ў задніцу якую-небудзь кампіляцыю трэкаў вашага куміра, але, блядь, ну не трэба мяне біць. І не трэба шукаць маіх сваякоў, выразаць усю мою сям'ю, калі ласка. Я не хачу гэта. Я ўвогуле па-за палітыкай, мой канал апалітычны. Я, ў прынцыпе, за Лукашэнку, за, там, не ведаю, за Пуціна, блядь. Не трэба вось гэтых... Я супраць гвалту, канешне, вось, таму я вас... Ну, блядь, мабыць, не трэба гэта казаць. Як ставіцца да Z у вашым лагеры? Трэба за Z выступаць ці не? Калі трэба, то я за Z, калі не, то я супраць, тыпу. Здаецца, Корж, тыпу, супраць вайны выступіў. Караце, я як Корж, вось разумееце, фанаты Каржа, я як Корж. То бок, калі вы мяне будзеце біць, это тыпу, як вы Каржа піздзіце. Задумайцеся над гэтым. Не трэба, ну, грэх на душу браць, сапраўды. Вы і так будзеце вечна гарэць там у вашым слэме, але, ну, прынамсі, трэба несці дабро ў свет. Я сённяшняга дню пачаў стрымы рабіць толькі на добрых эмоцыях, пазітыве. Мабыць, вам спадабаецца гэта ідэя. Яна ўсё ж такі не старая, не новая гэта ідэя, старая, як свет, хрысціянства, вось, любоў, там, маркоў, гомасексуальныя стасункі паміж мужчынамі. Гэта ўсё тое, што яднае нас. Я гатовы нават у движ уступіць, просто не трэба мяне хуярыць, калі ласка, блядь, ну еб твою мать. І часам сам прыязджае на фанацкія тусы ў самы нечаканы момант. Яго галоўны месседж: не вы за мной назіраеце, а я за вами назіраю са сцэны. Таму самае галоўнае на яго канцэртах адбываецца не на сцэне, а пад ёй. Шалёная энергія і драйв. Я нават ведаю артадаксальных металістаў, якія адмыслова ёсць артадаксальныя чальцы движу на канцэрты Каржа, каб расчыніць артадаксальныя каржыяне, блядь, у гэтым бязлітасным слэме. Я готовы слэміцца, давайте. Эй, бут, гоу, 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 ме. Бастуры, якіх малыя разносяць аўтобусы і чыняць слэм ужо там. Фаеры. Я правильно смешивался, сломился, я не ведаю, просто я хвалююсь трошки, пробачьте.
без якіх не абыходзіцца ніводны канцэрт Каржа. Канцэрт Макса без фаераў грошы на ветер. Як мы пераносім, дзякуючы дзяўчынкам, у асаблівай пашане фанатаў з вялікімі грудзьмі. Блядь. Добрый стрим, блядь. Чаму ты нас так хутка пакідаеш? Добрый стрим, блядь. Яны могуць схаваць адразу некалькі фаераў. Кожны канцэрт у нямецкага хлопца гэта сапраўднае свята для яго людзей. Ён размаўляе з імі зразумелай мовай пра словы пацана, пра жыццё ў кайф, про то, як здымать стресс. И ты вообще уверен, что это самый пиздец? Дай пацанам хотя бы возможность выпустить пар. Придумай что-нибудь. Ты же знаешь, как это делать, Макс. Хотя бы на пару дней. И калі вам падаецца карыкатурным вось гэтае вось відэа, то толькі таму, што вы не адчуваеце агульны вайб Каржа і яго тусоўкі. Малыя сапраўды глядзяць на яго як на безумоўнага аўтарытэта і вельмі уважліва сочаць за яго словамі. Блять, а у Макса Каржа ёсць свой вымышлены сябар? Які-небудзь такс Дорж, напрыклад. Тыпу, які стварыў секту Разгром, ці як там было. А ён гэта просто мой узровень культурных адсылак. Сапраўды размаўляе і выкарыстоўвае для гэтага максімальна папулярныя сродкі. Ці то песні пад гітару каля вогнішча. Где же вы, мои друзья? С кем мечтали, с кем хотели? Ці то кальянны рэп. Все чудеса к твоим ногам, черту горизонт заливает на пол. По-моему, аўтар не ведае, што такое кальянны рэп. Ці то трэп. Все, что захотим, отдать. Все, что захотим. Але Корж, вядома, ахуительны аўтар. Я не сумняюся абсалютна ў гэтым. Асабліва пасля гэтага відэа. Ці то шансон. Калі я даведаўся пра двіж, это ўвогуле такі вырушняк. Ноль прэтэнзій, хлопцы. Я вас усіх падтрымліваю. Вы просто топовыя людзі. Ці то фанацкія чанты. Усё гэта максімальна адгукаецца падлеткам, для якіх ніхто і нічога дагэтуль не рабіў, не размаўляў з імі на роўных, не даваў ім адчування ўпэўненасці і ўзаемадапамогі. Ні сплаваў, ні лагераў, ні тусовак, на якіх можна выліць усю сваю падлеткавую энергію. І цяпер яны ўдзячныя свайму старэйшаму брату Максу і гатовыя ехаць за ім хоць на край свету. Таму што гэта будзе гарантавана якасная дзвіжуха, дзе ўсе свае. Хто яшчэ з артыстаў можа падарыць усім гэтым рабятам такое адчуванне? Хіба што ніхто. Таму 70 тысяч на стадыёне Нарадовы – гэта цалкам прадказальны вынік. Калі б была пляцоўка на 100 тысяч, то Корж сабраў бы і яе. Запад на энергію маладосці, падтрымку і маральныя арыентыры надзвычай вялікі. Расце новае пакаленне. Маладыя людзі, якіх не бянтэжыць тое, што адбываецца навокал. Яны самадастатковыя рабяты. Пакаленне, якое не ведае паняццяў савок і калгас. Пакаленне, якому не патрэбныя перамены. Яны і ёсць перамены. Шмат цікавых рабят са сваім меркаваннем і густам. Вось яны сапраўды вольныя і змогуць зрабіць нешта сапраўды крутое, без ныцця пра магчымасці. З Каржом можна не пагаджацца ў фармулёўках. Але, магчыма, гэтыя фармулёўкі не для вас, а для іншых людзей. Можна не любіць яго песні. Але, магчыма, гэта песня не вашага, а іншага пакалення. І каб зразумець гэтае пакаленне і навучыцца размаўляць з імі адной мовай, варта зразумець, што яму на самой справе патрэбна. І Макс Корж ідэальны для гэтага індыкатар. Гэта ўжо не пра асобу і не пра яе песні, а пра лайфстайл. Людзі знаёмяцца і сябруюць, вандруюць па свеце і падтрымліваюць адзін аднаго, вучацца паважаць і любіць сябе і іншых у гэтыя змрочныя часы. Ні адзін беларускі палітык не даў іх жыццю столькі натхнення і сэнсу. Ці я памыляюся? Тады давайце сустракацца ў каментах. Вось як сёння я ўжо проста памятаю ўсе гэтыя тэксты. Я фанат Каржа, калі што.
Вось эту тэксту песні я на памяць ведаю, калі што. Саша Так. Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал. Замоўце, калі ласка, мне яшчэ вось гэтае відэа. Макс Корж, кароль дваровых песень, але ёсць нюанс. Ну, толькі без нюанса. Вось нюанс вырашце, але замоўце вось кароль дваровых песень. Кофе. А я Я за Каржа цяпер. яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве. Блядь, я спадзяюся, гэта не намёк на тое, што ўсё ж такі мяне накуканяць. Блядь. Я хочу успрымаць гэта як знак. Блядь, ну добры які-небудзь, хуй это просто як корж я хочу гэта ўспрымаць насамрэч. Бля, у мяне сяброўка была, я ў движу. Корж, Полтава, галушкай зі шкваркамі. Мінусы. Табе, Маргінэс, нават цяжка ўявіць, які там крынж адбываецца. Ты хацела сказаць движ, які там движ адбываецца. Твои словы ўсе запомнілі, і сярод нас такое не пройдзе. Блядь. Это все потому, что сегодня понеделок. I hate Mondays, сука, блядь. Уявіце, што аўтар відэа апісвае распаўсюд кракадзіл. Не, гэта абсалютна не падобна. Гэта рух маладых людзей, якія не ўжываюць ніякіх наркотыкаў, не п'юць. Мы гэта пабачылі, вось, напрыклад, па канцэрце у Варшаве. Гэта рух, движ. Вось. Давайте без хейту. Калі ласка, это мой стрим, усё ж таки вы тут пиздите, а пиздить-то будуць мяне. Дай слово пацана. Я не годны, разумееш, я не годны нават пацана такого статуса. Я лічу, што мяне вось пацаны могуць толькі ногі выціраць, таму як бы я не лічу, што я тут просто маю такую прывілегію, як даваць словы. Разумееце, гэта ілюзіі, яны нашмат вышэй статусам сацыяльным за мяне. Не хачу іх абразіць сваім зваротам, сваім словам. Нахуя ім маё слово? І оно дакладна не будзе словам пацана для іх. Як такое простое наркотычнае рэчыва з усходняй Еўропы стала папулярней Iron Maiden 50? Так, ясно. Я осуждаю хейт Каржа. Это неправильно. Ортодоксальные каржияне, я католический каржист. Нарэшце нармальнае паведамленне з'явіліся ў чаце. Это не национальные люди, это агентура, это люди, якія скомпрометавалі себе, это Маргінэс, якія зайшлі ў тупик. Так, походу, ўсё ж таки мой стрим ужо вылечылі і знайшлі мяне по IP. Ну, что я хочу сказаць. Было цудоўна з вами з усімі ўзаемадзейнічаць, атрымліваць ваши донаты, адказваць на ваши паведамленні, але здаецца, мне зараз Макс Корж просто замовіў файл смерці за $2. Дзякуй табе, Макс Корж. Максим Корж, дзякуй табе за $2. Толькі ты не напісаў, на жаль, по якой чарзе, але я гатовы хоць по 10-й поставіць, разумееш? Толькі скажы. Дарэчы, ёсць гісторыя смешная. Тая моя сяброўка з движу паехала ў Прагу на канцэрт Каржа. Жыла ў гатэлі з сябрамі, а калі ўжо назад ехаць час, яе нават не разбудзілі. Пакуль спаць далей, забралі яе паспарт. Ну і яна скіпнула цягнік, вось такое братэрства ўнутры, ура. Это ўсё cool story, конечно, хоць і на гісторыі, я не веру ніводнаму слову абсалютна. Макс Корж, трымайся. Я ўсіх твоих хейтараў бяру на сябе. Вось раней ты браў на сябе ўсе канфлікты, я бяру гэтых хейтараў у чаце на сябе. Я готовы, я буду пиздить, нават калі вы жанчына, я вас буду хуярыць по титьках, просто у вагіну кулак уставлю, і вы пойдзеце просто, я вам по шах яшчэ понадаю, яшчэ і понавыпісваю. Всіх хейтараў Каржа, блядь, будем абассываць разам з Міраславам.
Что вы смеетесь, блядь, ясно. Инфантилы в чате. Калі б вы уступили ў рух, движ, подвигались б по-нормальному. А так, шкада часу. Шкада часу. Добра, я нагадваю, што мы з вами вяртаемся ў першую чаргу. Тут у нас відэа з каналу Еўрарадыё. Называецца Зянон Пазняк. Рэзкая заява пра Ціханаўскіх і офіс. Байкот канферэнцыі «Новая Беларусь» УСАУ. То бок, калі Корж Максім, якога я вельмі паважаю і вельмі яму ўдзячны за гэтыя $2, не удакладніць, па якой чарзе ён там замовіў свой відос, будзем глядзець Усава. Мабыць, у чаце ёсць нейкія знаёмыя Каржа, яны могуць проста перадаць, тыпу. Ну, калі ў яго ёсць час вольны, так-то я, канешне, не навязваюся, самі разумееце, я так сціпленька да самога сябе падыходжу. Я хейтер Каржа, движ беларускіх нацыяналістаў, ясна, блядь, ідзі сюды, нахуй. Сюды! Сюды, блядь. На, нахуй. Я гэта талераваць не збіраюся такое. Так, по-другой, я правильно разумею, што гэта інфа ад Каржа беспасрэдна. У яўнага сябра Максіма Каржа клічуць Каксім Морж. Дзякуй, я пра гэта яшчэ не пажартаваў. Ты першы. По-другой, кажаце. По-другой.